У сям'і Юліі Рашэтнік дапамога людзям заўсёды была прыярытэтам. Маці гераіні амаль паўстагоддзя аддала працы ў брэсцкім пансіянаце. Юлія з дзяцінства расла ў атмасферы дабрыні і клопату. З 2010-го яна даглядае ўжо за сваімі падапечнымі, ведае прыхільнасці кожнага, а па кроках пазнае чалавека яшчэ здалёк. Менавіта такая глыбокая сувязь напаўняе яе працу натхненнем. Я получаю позитив, наверное, от наших проживающих, когда я вижу их прогресс, когда я вижу их творческие успехи, когда я вижу их благодарные глаза. В первую очередь это такой хороший максимальный допинг. И, конечно же, мой коллектив, который меня поддерживает во всем, везде. У кожнага з жыхароў ляснога дома свой лёс, і ўсе яны патрабуюць пастаяннага догляду за стану здароўя. Але цяроўскі пансіянат – гэта не толькі пра базавыя патрэбы. Акрамя харчавання і меддапамогі пастаяльцам даступная фізіятэрапія, паслугі цырульніка, экскурсіі і канцэрты. Усё, каб людзі адчувалі сябе тут максімальна утульна. Мне просто повезло, что я живу в Цирульском пансионате. Здесь очень внимательный, заботливый персонал, очень энергично у нас директор Юлия Анатольевна. У нас все есть, в принципе, медуход, и питание, и развлечения, спорт. Ад вышыўкі стужкамі да працы ў агародзе. Работы падапечных упрыгожваюць усю тэрыторыю пансіяната. Творчасць і працатэрапія – важныя часткі рэабілітацыі. Многія тут нанава вучацца хадзіць і камунікаваць. Калі такая сістэмная праца дае плён, гэта лепшая ўзнагарода для дырэктара. Это очень приятно, когда наша работа приносит плоды. У нас было за все мое время работы несколько человек, когда мы восстанавливали дееспособность. Эти люди создавали семьи, устраивались на работу, ну и, соответственно, приносили пользу обществу. Высокае званне «Чалавек года» – гэта нагода для гонару ўсяго калектыву. Абсалютная большасць супрацоўнікаў працуюць у пансіянаце больш за 10 гадоў. Такая адданасць справе – пацвярджэнне камфортнага мікраклімату и мудрого кіраўніцтва. Преображение территории, создание уюта, внедрение новых программ реабилитации – за этим всем стоит огромный труд человека с большим сердцем. И иметь возможность работать под руководством Юлии Анатольевны – это гордость и большой опыт для всего нашего коллектива. Она не только умная и мудрая женщина, но она как руководитель, она всегда ответственно подходит к работникам, она расскажет, подскажет. Если что-то не так, поправит. Мы всегда благодарны, мы с ней работаем 15 лет в коллективе. У калектыва мноства планаў на будучыню, аднак галоўная мара кіраўніка – пабудаваць на тэрыторыі уласны невялікі амфітэатр. Жадаючых спяваць і граць на інструментах шмат, пуставаць сцэна дакладна не будзе. Яна падорыць жыхарам радасць і дапаможа захаваць галоўнае – здароўе і душэўную цеплыню. Алеся Федарцова, Валерий Гапанько, радыёкампанія «Гомель».